Набліжаецца адна з самых шчаслівых і ў той жа час самых трагічных дат сусветнай гісторыі – Дзень перамогі. У гэтай сувязі ўзнікае шмат пытанняў. Ці трэба гаварыць з дзецьмі пра вайну? Што ведаюць сучасныя дзеці і падлеткі пра тыя жахлівыя часы? Хто можа праўдзіва, пранікнёна расказаць дзецям пра вайну? Канешне ж, самі дзеці. Дзеці вайны. Упершыню з расказамі і ўспамінамі чытачы маглі пазнаёміцца на старонках часопіса «Вясёлка». Дзеці вайны праўдзіва расказвалі пра сваё маленства і юнацтва, апаленае вайною, дзецям сучасным. Усе аповеды былі сабраны ў адну кнігу пад назвай «Я помню ўсё». Чытайце дзецям карысныя кнігі, яны павінны ганарыцца сваімі продкамі і сваёй краінай.